Серыя, барацьба ў якой фактычна скончылася пасля чацвёртай чвэрці першага матчу. Па шчырасці, гэтая серыя не такая цікавая, як падзея баскетбольная, бо нашмат больш захапляльная ў якасці падзеі, скажам так, светапогляднай. Назіраючы за гэтым, час ад часу закрадаецца думка, што ў гэтай барацьбе дабра са злом мы з вамі заўзелі не за дабро, а проста за меншае зло. Шановнае спадарства, вітаю! З вами Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Плэй-оф Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі гэтага году ўжо выйшаў на свой фінальны адрэзак. А гэта значыць, што прыйшоў час даведацца, якім быў апошні крок сёлетніх фіналістаў да вочнага двубою за кубак Лары О'Брайена. І дапаможа вам з гэтым чарговы выпуск праекту пра баскетбол па-беларуску, які будзе прысвечаны фіналам заходняй і ўсходняй канферэнцыі NBA. Ну што, пагналі! Серыя, барацьба ў якой фактычна скончылася пасля чацвёртай чвэрці першага матчу. За 8 хвілін да канца гэтай гульні Кэўз мелі перавагу ў 22 ачкі, якую паспяхова злілі, дазволіўшы Нікс зрабіць найвялікшы камбэк у гісторыі фіналаў канферэнцый. А давёўшы справу да авертайму, за ягоныя 5 хвілін Кліўленд здолеў набраць усяго 3 ачкі. Пасля гэтага клуб з Агайо, дадаткова стомлены двума папярэднімі 7-матчавымі серыямі, ужо не здолеў ці не захацеў паказаць хоць нешта схожае на барацьбу. Нью-Йорк безумоўна абыграў суперніка па ўсіх асноўных статыстычных паказчыках. І здавалася, што гульцы Нікс пры гэтым нават не асабліва напружваліся. Асабліва ж жудасна выглядала камандная гульня Кліўленда. Усяго адзін гулец Кэўз, і тое запасны Дэніс Шрёдер, меў станоўчы паказчык карыснасці ў гэтай серыі. І ён жа быў найлепшым распасоўшчыкам клуба, і гэта з паказчыкам усяго крыху больш за 3 асісты за матч. Нью-Йорк жа ў гэтай серыі ставіў рэкорды на любы густ. Тут табе і ўсяго другая за амаль 3 дзесяцігоддзя перамога пасля адставання на мінімум 22 ачкі ў апошняй чвэрці матчу. І трэцяя ў гісторыі пераможная серыя ў гасцявых матчах плэй-оф з двухзначнай розніцай у ліку. І пятая ў гісторыі серыя з 11 перамог запар у адным розыгрышы постсезоння NBA. Як вынік, Нікс без асаблівых намаганняў свіпнулі стомленых і дэматываваных кавалерыстаў і ўпершыню ў 21 стагоддзі патрапілі ў фінал NBA. А званне MVP фіналу ўсходу даволі чакана атрымаў лідар Нью-Йорка Джэйлен Брансон, які таксама цалкам чакана зрабіўся лідарам па хвілінах, ачках і результатыўных перадачах. Па шчырасці, гэтая серыя не такая цікавая, як падзея баскетбольная, бо нашмат больш захапляльная ў якасці падзеі, скажам так, светапогляднай. Па-першае, гэта было вельмі асабістае супрацьстаянне для лідара Сан-Антонія Віктара Вембаньямы, які ў сваім трэцім і другім поўным сезоне ў лізе ўжо атрымаў узнагароду найлепшаму абарончаму гульцу сезону і патрапіў у першую зборную найлепшых гульцоў NBA. Але ж сам, відаць, ужо ўявіў сябе MVP, што, на мой погляд, не так. Ну ці хаця б нашмат больш годным гэтага звання за лідара Аклахомы Шэя Гілджас-Александера, што, на мой погляд, так і ёсць. Таму вымушанае назіранне за атрыманнем гэтай узнагароды Шэем перад першым матчам фіналу захаду не толькі раззлавала яго, але і відавочна дадало матывацыі давесці несправядлівасць такога рашэння. А па-другое і па-галоўнае, гэтая серыя з-за звычайнага баскетбольнага двубою сапраўды пераўтварылася ў нешта кшталту вялікага супрацьстаяння дабра са злом. Назіранне за заходнім і, дарэчы, не толькі сегментам інтэрнэту, безумоўна прадэманстравала, што сістэма гульні Тандер, відавочна збольшага пабудаваная на флопінгу, заігрыванні з арбітрамі і іхнім патворствам гульцам Аклахомы, і праз гэта на часткова бруднай гульні, за прыблізна 4 гады выкарыстання, з апагеем у выглядзе мінулагадовага чэмпіёнства, дастала амаль усіх. Аклахоме ўдалося амаль немагчымае
а менавіта аб'яднаць практычна ўсіх баскетбольных заўзятараў, ад прыхільнікаў нейкіх канкрэтных гульцоў ці клубаў да нейтральных любіцеляў NBA, пад эгідай нянавісці да сябе, якая літаральна затапіла сацыяльныя сеткі кпінамі, зневагамі і мемамі наконт стылю гульні Thunder. Я, напрыклад, не сустрэў ніводнага нейтральнага да гэтай серыі заўзятара, які б падтрымліваў Шэя і кампанію. А вось некалькі прыхільнікаў Аклахомы, якім таксама не падабалася манера выступу іхняй каманды, дарэчы, было. У такой сітуацыі перамога Спёрз у серыі прадстаўлялася большай частцы заўзятараў нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі выратаваннем баскетбола ад пераўтварэння ў бескантактны бег са страхам дыхаць побач з супернікам. І таму шмат хто заўзеў не непасрэдна за Сан-Антонія, а менавіта супраць Аклахомы, абіраючы бок умоўнага дабра у бойцы з умоўным злом. І дабро ўсё ж такі перамагло. Нягледзячы на ўсё яшчэ прысутнічаўшую кантраверсійнасць некаторых судзейскіх рашэнняў на карысць Thunder, яскравым прыкладам якіх зрабіўся, напрыклад, 5-ты матч, звышматываваныя гульцы Спёрз здолелі такі ўзяць верх у гэтай нялёгкай 7-матчавай серыі, частку з якой прыйшлося гуляць у 5 супраць 8. А французскі цэнтравы Сан-Антонія Віктор Вэмбаньяма у якасці кампенсацыі і частковага закрыцця гештальту атрымаў узнагароду MVP фіналу заходняй канферэнцыі. І, дарэчы, пра Вэмбі. Нягледзячы на тое, што частку мінулага лета ён правёў у фізычных і псіхалагічных практыкаваннях сярод шаолінскіх манахаў, спраўляцца з эмоцыямі да канца ён, відаць, так і не навучыўся. Адсюль і прыпісваемая яму просьба да аднаклубнікаў аб жорсткіх фалах супраць апанентаў, і ўжо не першы ўдар суперніка локцем у твар. Назіраючы за гэтым, час ад часу закрадаецца думка, што ў гэтай барацьбе дабра са злом мы з вамі заўзелі не за дабро, а проста за меншае зло. Ці пакуль што меншае. Вось такімі былі сёлетнія фіналы канферэнцыі Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. Да таго, як мы з вамі даведаемся імя новага чэмпіёна лігі, засталося зусім нешмат. А як вы лічыце, хто здабудзе кубак Лары О'Брайена ў гэтым годзе? Нікс ці Спёрз? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вамі быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску. Падпісвайцеся на соцсеткі праекту, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі і хай будзе баскетбол!